Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Амаль рэгулярны эфір, хутка так, я так думаю, да гэтага і дойдзе, таму што, ну, трэба ж ўсё ж таки пул экспертаў пашыраць, а наш госць, дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва і амерыканіст Антон Пянькоўскі, годны для гэтага эксперт. Прывітанне, Антон. Дзякуй, Зміцер, дзякуй за запрашэнне, дзякуй за кампліменты. Ну, тут не кампліменты, справа ў тым, што сапраўды зараз на такой павесцы ЗША, тое, што адбываецца, іх пазіцыя, што чудзіць прэзідэнт гэтай краіны, і паколькі яно ўплывае на жыццё усяго свету і ў нас тым ліку, а спецыяліст по гэтаму накірунку іх не так шмат, і заўсёды ён такі карысны і каштоўны. Таму з гэтага і пачнем. Давайте, можа быць, пачнем з матэрыялаў палітыка. Таму што мы абмяркоўвалі тэмы з вами і папярэднюю нашу размову, сустрэчу, што ж усё ж таки можа быць цікава Вашынгтону, у Мінску, у Лукашэнку, што яны такія дэлегацыі такіх людзей, таго ж самого Кіта Келага, да яго накіроўвалі, што апроч там вызвалення палітвязняў, ці там як там і што, розныя былі тэмы і меркаванні. Калі чытаць гэты матэрыял, то складваецца ўражанне, што, ну, прынамсі, гэты візіт, калі быў Коул і Келах, то выключна дзеля вызвалення вязняў з, ну, найперш там замежных грамадзянаў, але і вось і палітвязняў. Ці ўсё ж такі не? Вот такія у вас уражанні. Давайте вот по гэтай конкретно мэта візіту у Мінск і мэты, якія пераследуе Вашынгтон. Ну, я ўсё ж таки буду паслядоўным. Я лічу, што галоўная мэта – гэта пытанне бяспекі. Гэта вайна ва ўкраіне, гэта бяспека краін Балтыі, гэта вось гэты сувалскі коридор. Пытанне палітвязняў, безумоўна, важнае для амерыканскага чынавенства, для амерыканскіх дыпламатаў, але ж яна ўсё ж такі крыху дадаецца да іншай павесткі, бо, безумоўна, пытанне беларускіх палітвязняў клапоціла амерыканскі ўрад і апошнія 5 год, але ж ўсё ж такі мы не бачылі візітаў, там нават намаганняў праз гэтыя візіты, каб прыехаць і вызваліць за вось чаркай гарэлкі пэўную колькасць беларускіх палітвязняў і сканцэнтравацца толькі на гэтым. Мне ўсё ж такі падаецца, што праз тое, што ў Злучаных Штатах змянілася адміністрацыя і Дональд Трамп мае крыху іншыя падыходы да пытанняў бяспекі, яны спрабуюць такія крыху неканвенцыянальныя тактыкі, у тым ліку заходы альбо пэўныя гіпотэзы нават наконт Александра Лукашэнкі, пра якога яны ўсё добра ведаюць ужо больш за 30 год. То есть вы прытрымліваецеся гэтай пераканання, што нягледзячы на змену пастаянную там прэзідэнтаў, кіраўнікоў, там улады, там кіраўнікоў дэпартаментаў, не трэба кожнаму новому чыноўніку, які прыходзіць на месца папярэдняга з новымі выбарамі там ці праз выбары тлумачыць, хто такі Лукашенко, што такое Беларусь, дзе яна знаходіцца і якая там сітуацыя. Да. Безумоўна, амерыканскі ўрад працуе паслядоўна па праблематыцы рэжыму Лукашэнкі шмат год. Нават праз тое, што шмат з амерыканскіх дыпламатаў ужо звольніліся праз узрост, і шмат вось гэтых супрацоўнікаў амерыканскага кангрэсу, якія таксама вось распрацоўвалі першы акт аб дэмакратыі ў Беларусі, ўсё ж такі яны застаюцца на сувязі з бягучым чынавенствам, у тым ліку і ўрада Дональда Трампа, і калі патрэбна экспертыза, калі патрэбна вось узгадаецца, вось як мы там рабілі ў 95-м, альбо 2002, альбо 2004-м, 2010-м, альбо 12-м, калі Мартынаў сустракаўся з дзяржсакратаркай Клінтон па пытанню
не палітвязняў, не правоў чалавека, а іх клапоціла ядравая зброя і ядравыя матэрыялы ў Беларусі. Безумоўна, калі мы пачытаем справаздачу пра тую сустрэчу, мне падаецца, гэта 12-й год, там, безумоўна, узгадваюцца правы чалавека ў агульным камюніке, але ж усё ж такі там ідзе гаворка па такія вельмі прагматычныя матэрыяльныя рэчы, пра якія нават у той момант 12-й год такі вельмі складаны момант для беларуска-амерыканскіх стасункаў, але ж все ж такі там пэўнае супрацоўніцтва таксама шло тое, што тычылася бяспекі. Ну і безумоўна зараз тое, што адбываецца зараз на паўднёвай мяжы, тое, што адбываецца ўвогуле на фронце ў Украіне, вельмі клапоціць Дональда Трампа. Ён вельмі хоча нарэшце закончыць гэтую вайну і ўсе атрымаць Нобелеўскую прэмію міра. Ну ён падаецца ўжо одну ці две мусіць атрымаць за пакістана-індыйскі канфлікт і адну таксама за палестына-ізраільскі. Таму ну трэці ці чацвёрта. Усё ж такі ён хоча гэта нарэшце скончыць, бо абяцаў. Ну і таксама робіць усе намаганні. Ну і таксама я нагадаю, што ўсё ж такі вось чынавенства, якое прыязджае, яно працуе менавіта па пытаннях вайны Расіі ва Украіне, а не па пытаннях закладнікаў і не гэтак далей. Мы до гэтай тэмы яшчэ вернемся. Я маю на увазе спробы заканчэння вайны ва ўкраіне і пазіцыю Трампа і дзеянні на гэтым накірунку, але давайте вернемся да Коула. У мяне няма падставы ставіць пад сумнеў ваше перакананне наконт таго, што найперш гэта пытанне бяспекі, але у артыкуле «Палітыка» со слов Коула гэта ну ніяк увогуле не прагаворваецца, гэта тэма ніяк не ўздымаецца, тэма бяспекі. Гэта таму, што как бы адмыслова не прагаворваецца, пакідаецца за межамі, ці Коул гэта той ну чыноўнік ці той член дэлегацыі, які да гэтых пытанняў быў недапушчаны і таму просто пра іх не ведае. Не, ну перш за ўсё гэта намеснік Келага, таму мне ўсё ж таки падаецца, што яны працуюць як шчыльная каманда і ён безумоўна працуе па тым жа накірунку, які звязаны з вайной Расіі ва ўкраіне і ўвогуле па пытаннях бяспекі. І як вы слушна казалі, тое, што гэта не ўзгадваецца в артыкуле, гэта не сведчыць аб тым, што гэта не абмяркоўвалася, гэта сведчыць аб тым, што гэта не ўзгадваецца в артыкуле, што чалавек мэтанакіравана пэўныя рэчы не кажа. І вось тут мы бачым той самы прыклад, калі трэба казаць тыя рэчы, якія трэба казаць, а тыя рэчы, якія не трэба казаць, іх не трэба казаць. І вось тут апісваецца вось гэты лукашэнкаўскі палац, там параўноўваецца там, як куды можна дабросіць мяч, які ён вялікі, якія тосты былі. А штосьці па сутнасці перамоваў, штосьці па сутнасці размоў, акрамя тостаў, там узгадваецца? Не. Таксама тут трэба заўсёды трэба звяртаць увагу на дэталі. Там узгадваецца тое, што Дзярждэп тэлефанаваў Коулу і спытаў, вось ці можаш ты вылецець нават заўтра. То бок там быў пэўны момант, калі гэта можна было зрабіць. Вельмі каротенькае акно, я ўсё ж таки нагадаю. А вот вы як спецыяліст, як ведаеце, як працуе амерыканская палітыка, досыць в прынцыпе такая непаваротлівая, як і еўрапейская, што ну в сэнсе тым, што рыхтуецца ўсё загадзя, далёка загадзя, прычым што магло прымусіць вот так вот тэрмінова? Месяцы і месяцы патрабуюцца на тое, каб распрацаваць пэўныя візіты, нават такі непублічныя. Гэта сведчыць аб тым, што Дзярждэп ЗША, амерыканскія дыпламаты, якія працуюць па Беларусі, убачыла некае вось вакенца магчымасцяў, калі можна вось хуценька нешта зрабіць, нечага дамагчыся, альбо яны вось убачылі, што гэта вось менавіта той момант, калі трэба тэрмінова прыехаць да Лукашэнкі, неяк там паціскаць рукі. Гэты візіт не быў сакрэтным, то бок увогуле гэта інфармацыя она прасачылася ў СМІ, але ж дэталяў не было. Гэта рабілася наўмысна, каб вось не будучы упэўненым у выніках, не будучы упэўненым, як гэта там спрацуе, ці спрацуе ўвогуле. Вось не трэба было дадаваць публічнасці, каб калі Лукашенко нікога б не выпусціў, альбо вось гэты візіт прайшоў бы
непрыемна для амерыканскага чынавенства. Калі б яны ўсё загадзя публічылі альбо рабілі гэта пад тэлекамерамі, гэта бы сведчыла пра тое, што прылічыліся крыху. Вось. І гэта таксама дадае нам пэўных дэталяў, акалічнасцяў для аналіза, кажучы пра тое, што вось нейкія моманты все ж таки вось акенцы магчымасцяў былі менавіта тады, і тое, што ўсё ж таки тое, што амерыканскія дыпламаты з дзярждэпу пераканалі яго вылетаць на наступны дзень, кажа пра тое, што там было нешта все ж таки сур'ёзнае. Тое, што вось так раптоўна акно магчымасцяў, і ўсе вот гэтыя эпітэты і тэзісы, якія вы агучылі, гэта можа нейкім чынам альбо на карысць аргументацыі тых людзей, якія кажуць пра нейкі працэс перамоўны па вызваленні палітвязню, які ідзе і працягваецца, казаць, ці наадварот аспрэчыць іх і сказаць, што это ўсё такія у моманце, як кажуць, вот атрымала, адкрылася, скарысталіся. А так вот как бы таких грунтоўных перамоваў па гэтым трэку няма. Вельмі складанае пытанне. І зараз, калі мы глядзім на гэта праз оптыку вось гэтых абмеркаванняў, таксама ў сацыяльных сетках і заявы, ці трэба ўжываць ціск, ці трэба неяк ўсё ж такі весці камунікацыю, мы мусім узгадаць оптыку красавіка, калі ж ўсё ж такі гэта адбывалася. Нагадаю, што тады Злучаныя Штаты у нейкай камунікацыі, у нейкіх перамовах з Крамлём дамагаліся пэўных вынікаў. Гэта тычылася і нейкага аптымізму Дональда Трампа наконт сканчэння вайны. Мы бачым, што гэты аптымізм ён крыху змяншаецца з цягам часу. Але ж ўсё ж таки там існуе пэўны асобны трэк, які тычыцца толькі амерыкана-расійскіх стасункаў, ось нейкай маёмасці, там працы амбасадаў у дзвюх краінах. І, безумоўна, там яны дамагліся пэўных значных вынікаў. І калі мы на гэта зазірнем з оптыкі тады, красавіка, то можам убачыць, што магчыма вось праз тое, што ідзе нейкі працэс з Расіяй, магчыма вось паспрабаваць, ці можам мы таксама дамагчыся нейкіх вынікаў з рэжыму Александра Лукашэнкі. І таксама тут мы мусім все ж таки улічваць вось гэтую інерцыю, якую вы узгадывалі, то як наколькі непаваротлівай з'яўляецца амерыканская бюрократа. Усё ж таки параўнанне з еўрапейскай не такая непаваротлівая. Еўрапейская ўсё ж таки она так вельмі павольна себя паводзіць. Асабліва зараз пры Трампе амерыканскі ўрад вельмі энергічна працуе, хутка звальняе, хутка наймае, там все. Вось асабліва зараз не назваў бы непаваротлівым. Але, магчыма, вось тое, што адбылося зараз з візітам Келага, вызваленнем Ціханаўскага, гэта, магчыма, інерцыя вось таго самага візіту Коула, які ён узгадаў у сваім артыкуле для палітыку. І тут таксама трэба улічваць, што ён зараз узгадвае падзеі 3-4-месячнай даўніны. І тут узнікае пытанне, чаму менавіта цяпер? Чаму менавіта цяпер? А вось тое, што адбылося амаль што месяц таму, увогуле не ўзгадваецца. Таму яны таксама атрымаюць пэўна эмбарга на каментаванне таго, што адбылося тады з візітам Келага ў Менск, тых перамоў, якія там былі тосты, што абмяркоўвалі. Мы ведаем праз публічныя звесткі, што там абмеркаванні шлі шмат гадзін. І таксама у параўнанні вось з папярэднім візітам, калі вы звалялі Зянковіча, грамадзяніна і Злучаных Штатаў і Беларусі, нагадаю таксама, што яго вельмі таксама сур'ёзныя артыкулы і абвінавачванні ў яго таксама, дай Божа. Усё ж такі гэта рабілася не публічна. Там, падаецца, нават узгадваецца, што амерыканскія дыпламаты неяк спрабавалі не прыцягваць увагу да аўтамабіля з дыпламатычнымі нумарамі і гэтак далей. А зараз тое, што адбывалася з візітам Келага, ўсё ж такі рабілася пад камеры. То бок ёсць пэўная упэўненасць у абодвух баках, што гэтыя візіты яны прынесуць пэўны плён.
З гэтай нагоды я хацеў бы там трошачку ў бок, але у працяг тэмы чаго чакаць далей. Вы ўжо закранули тэму там, што ідуць дыскусіі, ціск ці перамовы. Праўда, Вольга Лойка тут у нас сказала, што это дыскусіі ўсё не больш як белы шум, тому што мэты ва ўсіх аднолькавыя і ў прынцыпе пазіцыі мала розняцца, хаця бы толькі кожны грае на сваім інструменце ў адным аркестры, умоўна кажучы. І ўсё ж таки, вы за які інструмент? Ну, все ж таки я адношуся да таго лагеру, які Так, давайте зробім как бы такое, абмоемся, што Кавалеўскі нас не чуе. Не чуе? Не глядзіць на што? Не глядзіць, да. Так што можете гаварыць спакойна. Я ўсё ж такі за размовы, бо праз гэтыя размовы можна дамагчыся выніку. І тут ідзе шэраг тэхнічных пытанняў, тут ідзе шэраг акалічнасцяў, хто, з кім, калі, як, фарматы і гэтак далей. Тое, што мы ўбачылі менавіта зараз, гэта размова амерыканскага ўраду з рэжымам Лукашэнкі па пытаннях, якія мы можам так вельмі агульна акрэсліваць. Вось як казаў, па майму меркаванню, гэта ўсё ж такі пытанні бяспекі, такія геапалітычныя пытанні, і пытанне палітвязняў тут ужо дадаецца як пэўныя крокі. Мне падаецца, што вызваленне менавіта Сергея Ціханаўскага гэта сігнал ад Александра Лукашэнкі. Вось паглядзіце, каго я магу вызваліць настолькі гучна, каб амерыканцы зразумелі, што я раблю вось настолькі моцны крок. Магчыма, ну, Александр Лукашенко тут узвешваў, які імёны будуць найбольш гучнымі і як гэта можа пачуць амерыканскі ўрад, наколькі гэта вось моцны крок. І хутчэй за ўсё Сергей Ціханаўскі тут менавіта быў тым крокам, які вось безумоўна ён не можа тлумачыцца неяк дзвюма чынамі. Ну, это вось той крок, да, я вось вызваляю такого выбітнага палітвязня. Безумоўна, размовы. Тое, што кажа спадар Іван Карацоў праз пэўныя там тэлемасты альбо там размовы з нейкімі людзьмі з боку рэжыма, магчыма, вось гэты шлях будзе ажыццяўляцца час там у пэўны час. Тое, што казала Вольга Лойка, я увогуле пагаджуся, бо калі мы бачым артыкулы, асабліва накіраваны на беларускую аўдыторыю, гэта хутчэй за ўсё накіравана, каб падтрымаць пэўную актыўнасць, асабліва ў беларускай дыяспары, беларускіх актывістаў, і звярнуцца да іх, падтрымаць асабіста свой рэйтынг, калі мы кажам пра беларускіх палітыкаў, якія вось пэўныя моманты змагаюцца за лідарства. Але ж ўсё ж такі перамовы і спробы прасіць заходнія ўрады ажыццяўляць тыя ці іншыя крокі, яны робяцца за закрытымі дзвярыма, а не праз каналы на Ютубе, дзе там можна крычаць што заўгодна. Гэта хутчэй за ўсё пачуе беларускае грамадства, а не амерыканскае альбо еўрапейскае чынавенства. У іх няма столькі часу, каб глядзець усе магчымыя беларускія інтэрв'ю. Але вось гэтыя гучныя там крыкі, заклікі, там пагрозы там ці яшчэ што-небудзь, наколькі яны могуць паўплываць на вось гэтыя сур'ёзныя перамовы за зачыненымі дзвярыма? Ну, вельмі цікава. Перш за ўсё пагрозы чым, як, калі б беларускі дэмакратычны рух мог сам уводзіць пэўныя санкцыі, я упэўнены, што беларускі дэмакратычны рух усе магчымыя санкцыі ўжо давно ввёў. Але мы ўсе разумеем, што санкцыі вводзяць заходнія ўрады, а не там офіс Святланы Ціханаўскай. Хутчэй за ўсё гэта офіс Святланы Ціханаўскай альбо каманда Паўла Латушкі, яны звяртаюцца з просьбамі да заходніх урадаў уводзіць тыя ці іншыя санкцыі. Вось. Таму ўсё ж такі мне падаецца, што тут можна крыху дадаць пэўнай нервознасці да размовы альбо
крыху вы часто узгадываеце цытату Астапені пра злаваць дзеда. Ну там же існуе не толькі дзед, але шмат людзей вакол іх, якія безумоўна клапоцяцца пра сваю бяспеку, і калі яны існуюць у парадыгме таксама страху, таксама яны бачаць варожасць увесь час, безумоўна яны будуць больш агрэсіўна сябе таксама паводзіць. Добра, таким чынам, можа быць, подводзячы вынік пад гэтым артыкулам, спрабуючы, то есть Александр Фридман, аналізуючы гэты артыкул, кажа пра тое, што, маўляў, усё ж такі яны байкі, артыкул гэты, як ён піша, байкі Коула падводзяць рысу пад пэўным этапам перамоваў паміж Беларусю і ЗША, але дзверы для далейшых кансультацый застаюцца адчыненымі. Ці не? Вот як вы ацэньваеце? Я лічу, што они адчынены. Я лічу, што пэўная кулуарная камунікацыя можа ісці нават зараз. Тое, што мы даведаліся у артыкуле у палітыка, гэта тое, што Александр Лукашенко дагэтуль п'е гарэлку. У яго ўзросце гэта такая кепская звычка можа паўплываць на яго здароўе, хай працягвае. Па-другое, тое, што вось гэтая спроба ачараваць Лукашэнку там неяк вось там гэтаму дзярждэпу лічбы там бла-бла-бла, альбо нейкія вось гэтыя тосты, гэта спрацавала. І нават тое, што казаў сам Коул у гэтым артыкуле, што я не дыпламат. Усе гэтыя вальсы, гэта, калі ласка, да прафесійных кар'ерных дыпламатаў, яны ведаюць. Калі я магу кагосьці вызваліць, то чаму б не вызваліць? І тут мы можам, тут давайте праведзем крыху маніпулятыўна. Я разумею, што гэта ўсё ж такі, так, жартаўліва. Мы ўбачылі, што вось некалькі шотаў гарэлкі прывяло да вызвалення тых ці іншых палітвязняў. Столькі-то рукапацісканняў прывяло да вызвалення палітвязняў. Ці гэта было варта? Я лічу, што так. Тут уже все ж таки не толькі колькі шотаў было выпіта і колькі паціснута, а з кім выпіта і каму паціснута. Гэта мае значэнне. Безумоўна, гэта так, але ж я да таго, што працяг, калі мы гаворым пра працяг, для Лукашэнкі важна наступная рука, гэта каго будзе? З Келагам ужо паціскаўся, ужо Ціханаўскага за гэта вызваліў. Значыцца што? Тут каб вызваляў каго-нибудь яшчэ, давайте мне там каго-нибудь іншага і вышэйшага, Рубіо там якога-нибудь, наколькі гэта магчыма? Слухайте, з Пампео увогуле ў 20-м годзе абдымаўся. Таму, безумоўна, тут можа ісці там далей крыху. Эскалацыя такая пэўная. Але ж, ўсё ж такі, гэта такія сімвалічныя рэчы, якія, калі мы адкінем у бок вось гэтыя ўсе пытанні геапалітычныя і пытанні бяспекі, калі мы кажам, што дадаванне ўвагі Александру Лукашэнкі, мы не кажам пра легітымізацыю увогуле. Злучаныя Штаты асуджаюць рэжым Лукашэнкі ўжо 30 год. Яны не могуць яму дадаваць легітымацыю, бо яны не прызнавалі беларускія выбары ўжо шмат-шмат гадоў. Камон. Тое, што зараз адбываецца, гэта пэўныя сімвалічныя крокі. Амерыканскі ўрад, безумоўна, можа зрабіць таксама пэўныя крокі, аб якіх прасіў Александр Лукашенко. Можа не зрабіць. Гэта можа заняць вельмі шмат часу. Але калі праз вось падобныя візіты, праз візіты там намеснікаў, памочніка дзяржсакратара, нават памочнікаў дзяржсакратара, будуць вызваляцца людзі, якія там ужо больш за 5 гадоў у турме, прабачце, гэта таго варта. Згодны. Владимир Кісляк з гэтай нагоды нават піша: Зміцер таксама выпіў бы за вызваленне 14, і я б выпіў, тым больш на халяву. І я думаю, што Антон таксама б выпіў. Я не п'ю. І я не п'ю, але дзеля такога. Дзеля такого, безумоўна, зноў-такі, тут варта падкрэсліць, што вось гэтая гарэлка, і як паважаны каментатар таксама на халяву, я спадзяюсь, амерыканцам не выставілі разлік за прыйманне, ўсё ж такі гэта таго варта.
Ну так, адзінае што ўсё ж таки шмат хто звяртае увагу на тое, што і вы кажаце про то, ўсё ж таки чагосьці у адказ Лукашенко чакае. Пакуль што, ну прынамсі мы про гэта не ведаем і не чуем. Варта чакаць ці як ну калі прымаць да ўвагі ўсё ж таки пазіцыю ЗША, як вы кажаце, 30 гадоў рэжым асуджае, і ўсе гэта такія і умовы таксама вядомыя, якія ставяцца перад рэжымам і Еўропай і ЗША. Так варта чакаць нейкіх крокаў у адказ, ці як кажа Воскресенскі, пранікаў. Варта сачыць. Чакаць я не ўпэўнены, але варта уважліва сачыць, асабліва за дэталямі. Тут пытанне, прабачце, не ўзроўня Воскресенскага, я ўсё ж таки ўпэўнены, што Воскресенскі тут крыху з пэўнай ініцыятывай хоча інтэрпрэтаваць галасы КДБ ў сваёй галаве, але ж ну ўсё ж таки я не ўпэўнены, што Александр Лукашенко з Воскресенскім на нарадзе саветуюцца, каму его выпускаць, калі, каго запрашаць на там шоты гарэлкі і гэтак далей. Ўсё ж таки мы кажам пра прагматычныя рэчы. Мы можам выкарыстоўваць пэўную экстрапаляцыю. Вось тыя самыя 15-16 гады, калі у Беларусі вызваляліся апошнія палітвязні, нагадаю, што яны былі нават тады, але не ў такой колькасці, усе беларускія закладнікі, асобы, якія былі прызнаны тады палітвязнямі, былі выпушчаны і прыблізна праз паўгады былі прыпыненыя, не знятыя, прыпыненыя амерыканскія санкцыі, якія потым кожны год пераглядаліся і сачылася, ці Александр Лукашенко так умоўна добра сябе паводзіць. Таму, безумоўна, калі мы зараз убачылі вось за мінулы месяц вызвалення каля 30, калі я не памыляюся, чалавек і больш за 1000 яшчэ застаюцца за кратамі, пытанне пра зняццё санкцый не можа ісці, бо ну заходнія ўрады гэтага не зробіць, бо ну тут гэта нават не абмяркоўваецца. Але ж ўсё ж такі пэўныя крокі могуць ісці. І таксама я нагадаю, што існуе ўсё ж такі 4 такі накірунку, праз якія накладываліся на Беларусь санкцыі. Это у тым ліку і міграцыйныя пытанні, это і Ryanair, і вайна ва ўкраіне, і безумоўна вось парушэнне правоў чалавека і выбары ў 2020 годзе. Безумоўна, тое, што тычыцца вайны ва ўкраіне, не можа быць знято, але ж санкцыі тое, што тычыцца мабільнасці, ці ўвогуле ў беларускіх інтарэсах абмежавання на грамадзян Беларусі, якія не могуць атрымліваць, ну, не могуць камфортна атрымліваць візы, альбо не могуць камфортна падарожнічаць у заходняй краіны, у тым ліку ў краіны еўразвязу, якія яны зараз апынуліся ў пэўнай ізаляцыі, і краіны, якія яны могуць камфортна падарожнічаць, прабачце, гэта што, гэта Расія, гэта Турцыя, гэта там Арабскія Эміраты. Ці мы ўсё ж такі хочам, каб беларусы насычаліся еўрапейскімі каштоўнасцямі? Ну, тут трэба глядзець на доўгатэрміновыя інтарэсы. Давайте троху іншых тэмаў адыдзем, але не адыдзем далёка ад ЗША і палітыкі Трампа, якую праводзіць. Вы сказалі датычна вайны ва ўкраіне і пазіцыі Трампа пра тое, што Трамп робіць усё магчымае для таго, каб гэтую вайну спыніць. Сапраўды ўсё магчымае. Як вы ацэньваеце вось гэтыя 50 дзён Трампа, і пасля якіх ён тады уводзіць 100% тарыфы для тых, хто спажывае і прадае расійскія нафту найперш? Калі чакаць? Потому что Грэм, здаецца, сенатар, ось выказаўся за тое, што абавязкова гэты 100% будуць тарыфаў уведзеныя. Тут гэтую расійскія тэлеграм-каналы далі гэтую інфармацыю са спасылкай. Прызнаны экстрэмістам і тэрарыстам у Расійскай Федэрацыі. Ну, пра сенатара я маю на ўвазе. Так вот, будзе ці не будзе ўсё ж таки, ці гэта што з такого, з такой трампаўскай рыторыкі, якое там пагражаць і потым забыцца? Вельмі складанае пытанне. Тут трэба ўдакланіць. Дональд Трамп робіць ўсё, што ён лічыць для сябе магчымым,
каб спыніць гэтую вайну. Галоўнае, што яго зараз клапоціць, гэта інтарэсы сваёй партыі, это інтарэсы, гэта яго асобны рэйтынг, гэта амерыканская эканоміка. Тое, што мы назіраем апошнія месяцы, гэта спроба амерыканскага ўраду, калі мы так вельмі агульна спрошчваем, перакласці фінансавання вось гэтых выдаткаў на еўрапейскі звяз, на еўрапейскіх падаткаплатнікаў. Нагадаю вось гэтую тэзу, якую я вельмі часта падкрэсліваю, што з амерыканскай эканомікі не ўсё вельмі добра. Нават недобра так крыху так падкрэслена недобра. Рэфінансаванне дзяржаўнай пазыкі хутка амерыканскі ўрад чакае. Яны хочуць скарачаць усе магчымыя выдаткі. Безумоўна, тое, што зараз адбылося на Блізкім Усходзе, таксама патрабуе увагі і таксама патрабуе узбраенняў тых амерыканскіх базаў, якія знаходзяцца на Блізкім Усходзе. Ніхто не ведае, які адказ падрыхтоўвае іранскі рэжым Хаменеі. Вось, безумоўна, гэтыя там сістэмы Пэтрыот і там дадатковае фінансаванне патрабуе вось узбраення гэтых базаў. І тое, што ўрад Трампа зараз спрабуе зрабіць, гэта неяк балансаваць інтарэсы і на Блізкім Усходзе, і ў азіяцка-тыхаакіянскім рэгіёне, які яны зараз лічаць сваім галоўным прыярытэтам, а не тое, што адбываецца ў Расіі і ў краіне і ў еўрапейскім звязе, і тое, што адбываецца на еўрапейскім кантыненце. Адначасова з мінімальнымі выдаткамі. Вось. Тое, што тычыцца вось гэтых 50 дзён, там вельмі такія цікавыя дэдлайны. Нібыта Пуцін хацеў 60 дзён, Трамп дае 50 дзён. Ввогуле, пад канец гэтага лета мы можам убачыць гэтыя санкцыі. Але ж таксама нагадаю, што вось гэты заканадаўчы пакет, які распрацоўваў Лінсі Грэм, ён таксама крыху ідзе ў сферы інтарэсаў Белага дома. І там ёсць пэўная спрэчка паміж амерыканскімі заканадаўцамі і самім Дональдам Трампам, бо ён хоча кантраляваць накладанне гэтых санкцыяў. Амерыканскія заканадаўцы хочуць, каб гэтыя санкцыі накладаліся аўтаматычна. Пэўная логіка Дональда Трампа ёсць, бо ён па размеркаванню партфоліо дзяржаўнага, ён мусіць адносна Канстытуцыі мець поўны кантроль над замежнымі справамі ЗША. Таксама маюць сваю логіку амерыканскія заканадаўцы. Таму ўсё ж такі тут трэба пачакаць. І галоўнае, што я хочу падкрэсліць, каб Дональд Трамп хацеў накласці на Владзіміра Пуціна, на Крэмль, на Расію самыя магчымыя жорсткія санкцыі ў гісторыі за апошнія паўгады, ён бы ўжо гэта зрабіў. Ён дае яшчэ пэўны час, магчыма, спрабуючы ўсё ж такі дамовіцца, альбо дачакацца нейкіх зрухаў з пазіцыі еўрапейскага звязу, які, магчыма, можа даць дадатковую зброю, неяк таксама узмацніць украінскі бок у гэтай вайне. Бо амерыканцы, асабліва зараз пры ўладзе Дональда Трампа, не хацят выдаткоўваць больш, чым еўрапейцы. Бо, як яны падкрэсліваюць, вайна ідзе на вашым кантыненце, чаму мы, амерыканцы, мусім на гэта даваць больш, чым вы. Тут вот все ж таки, калі дойдзе до таго, што гэтыя тарыфы будуць уведзеныя, то яны закрануць у тым ліку, а можа і найперш Кітай. З Кітаем у ЗША і так вельмі напружаныя адносіны. Ці увесці, ці не ўводзіць гэтыя ўвогуле тарыфы, вот гэтая сітуацыя з Кітаем, яна ўвогуле ўплывае, не? І як можна прагназаваць, калі раптам будзе ўведзена, як это адаб'ецца на адносінах? Перш за ўсё, я бы хацеў так перанакіраваць нашу оптыку. Зараз Белы дом вельмі уважліва глядзіць спачатку на Кітай,
і спрабуе ты ці іншыя тактыкі адносна Китая, і потым яны глядзяць, як гэта можа паўплываць на Расію. То бок тут крыху зваротны накірунак логікі прысутнічае. Зразумела, што нам зараз тут можа падавацца... Умоўна кажучы, мы хочам тут увесці санкцыі на Расію, но глядзім, як яны найперш могуць адбіцца на Кітай, ацэньваем, і тады ўжо там... Безумоўна, гэта так, бо гандлёвыя войны, якія тарыфныя войны, якія ўжо амаль што паўгады спрабуе рабіць Дональд Трамп амаль што са ўсім светам, яны працягваюцца, але ж з такімі месцамі спрэчнымі вынікамі. Таму логіка тут ідзе глобальная, але ж мы мусім разумець, што першапачатковую ўвагу яны дадаюць пытанню Китаю і азіяцка-ціхаакіянскаму рэгіёну. Потым уже ідзе пытанне Расіі. І, Расіі, Еўразбязу і гэтак далей. Ну і таксама вось краін сябровак НАТО, бо НАТО і ўсё ж такі і Еўразвяз гэта не адно і тое ж. Ну і адпаведна, вот зараз вельмі моцна ацэньваецца уводзіць ці не уводзіць гэтыя тарыфы, нават не сыходзячы з таго, там, што Путін на гэтыя 50 дзён адкажа ці не адкажа, а якая будзе рэакцыя Китая? Безумоўна, гэта так. Яны будуць вельмі уважліва глядзець на тое, як себя будзе паводзіць Кітай. Я лічу, што вось апошнія заявы кіраўніцтва Китая і сумесныя заявы кіраўніцтва Китая і Расіі можа крыху нерваваць Злучаныя Штаты, бо яны бачаць ўсё больш і больш шчыльную інтэграцыю паміж Китаем і Расіяй. І вось, канешне, яны б не хацелі убачыць такі саюзную дзяржаву не Беларусі і Расіі, а саюзную дзяржаву Расіі і Китая. Вось гэта тое, што іх будзе турбаваць перш за ўсё. Ну і, безумоўна, вось гандлёвы дысбаланс, тое, што тычыцца перш за ўсё амерыканскай эканомікі, выдаткаў, вырабніцтва і гэтак далей. Гэта тое, што цікавіць звычайнага амерыканскага падаткаплатніка, а пытаннем таго, што адбываецца на еўрапейскім кантыненце, гэта звычайна пытанне каштоўнасцю, які ўсе падтрымліваюць. Ні для каго, ні для Дональда Трампа, ні для кагосьці з яго каманды няма пытанню, хто пачаў гэту вайну. Але ж ўсё ж такі, як гэта адаб'ецца на амерыканскіх падаткаплатніках. І ўсё ж такі нагадаю, што менш чым праз 1,5 гады адбудуцца зноў выбары ў Кангрэс. І калі рэспубліканская партыя атрымае паразу на гэтых выбарах, у Дональда Трампа будуць вельмі такія складаныя часы. Ён мусіць паспяшацца, і таму гэта зараз з'яўляецца для яго галоўным прыярытэтам, ўсё астатняе ўжо такім секундарнымі пытаннямі. Для Дональда Трампа яшчэ не насталі складаныя часы. Там вот я читаю там вот это казус Эпштейна, умоўна кажучы, там вообще вот это намёкі, подозрения, обвінавачванні, нават унутры амерыканскія нейкія там вот гэтыя каштоўнасныя, не кажучы ўжо пра міжнароднае вот это яго дзеянне. Добрае пытанне. Калі мы параўнаем нават з заканчэннем яго першай кадэнцыі, нет. Зараз яшчэ не складаныя часы. І асабліва зараз, калі амерыканскае грамадства яшчэ больш палярызаванае, яго могуць чакаць яшчэ больш складаныя часы праз нейкія спробы імпічменту, якія зараз немагчымыя, пра гэта можна толькі казаць, але здзейсніць гэтыя спробы, на жаль, ці не на жаль, для дэмакратычнай партыі Злучаных Штатаў немагчыма. Вось калі... Праз расстаноўку сіл у Кангрэсе. Да, безумоўна, гэта так. Вось калі ўсё ж такі дэмакратычная партыя пераможа ў Кангрэсе, ну вось тады ён можа ўбачыць і заблакаванне ўсіх сваіх ініцыятыў і нейкія судовыя спробы і імпічменты і гэтак далей. Таму застаецца крыху больш за год у яго, каб здзейсніць, каб выканаць усе тыя абяцанні, якія ён даваў амерыканскім падаткаплатнікаў. І перш за ўсё гэта не пытанне каштоўнасцяў, гэта тое, што ў людзей у гаманцах. Прабачце, ну ўсё ж такі так прадметна кажучы. Вось, каб амерыканскія выбаршчыкі прагаласавалі
так як хацеў бы гэтага Дональд Трамп. Я трошечку вярнуся яшчэ до наших папярэдніх размоваў. Мы разважалі на тэму того, як усё ж таки пагаршэнне адносінаў паміж Трампам і Пуцінам, Вашынгтонам і Москвой адаб'юцца на как бы адносінах все ж таки там умоўна з нацяжкай з Лукашэнкам ці не даб'юцца. Зараз вось гэты артыкул Коула неяк дадае новых каларытаў, ці можна казаць, што типа там яны даюць намёк, што у нас там можа з Москвой нейкія цёрачкі ёсць, але тут как бы з вами вас это пакуль што моцна не датычыць, ці не? У гэтым артыкуле я не заўважу ніякай там моцнай крытыкі альбо нейкіх таких падкрэсленых заклікаў альбо ацэнак Александра Лукашэнкі, які б Лукашэнкі не спадабаліся. Там нават ён Коул кажа, што Александр Лукашэнкі такі разумны, ён все разумее, ён шчыра хоча палепшыць стасункі, то бок так вельмі асцярожна можам нават назваць гэты артыкул кампліментарны для Лукашэнкі. Там увогуле вельмі няшмат ацэнак, але ён такі вельмі спакойны, ён дае пэўныя цікавыя для грамадства альбо такія маленечкія дэталі, праз якія мы можам адбудаваць пэўныя падзеі. Але ж все ж таки нагадаю, што прайшло 3 месяцы з тых падзеяў. Крыху пэўныя навіны, магчыма, састарэлі, было б больш цікава даведацца дэталі вось апошняга візіта Келага. Там, магчыма, было нешта значна больш сур'ёзнае. Але ж нават вось менавіта зараз, чаму, як з чаго мы пачыналі, чаму менавіта зараз даецца такія вельмі спакойны і, магчыма, так асцярожна кампліментарны для Лукашэнка, каб падтрымаць цікавасць у тым ліку у рэжыме Александра Лукашэнкі, у яго асабіста. Мы бачым, што там на гэтых сустрэчах не было Максіма Рыжынкова, то бок Александр Лукашенко вядзе гэты трэк асобна, ён кіруе вось гэтым працэсам, ён яго так шчыльна кантралюе. Неяк падтрымаць цікавасць і паказаць, што вось у амерыканскага чынавенства не мае нейкага негатыўнага ўражання аб гэтых візітах. Вось гэта тое, што я бачу. Давайте на завяршэнне пытанне пра падтрымаць цікавасць, але троху з іншага накірунку. Яшчэ пэўны час таму, ну амаль месяц, можа троху меней, Прокоп'еў у нас у эфіры сказаў, што вельмі важна для того, каб падтрымаць цікавасць Ціхановскаму зрабіць візіт у ЗША і выступіць на пляцоўках пратрампаўскіх там нейкіх там журналістаў, падкасцераў і гэтак далей. Час сыходзіць. Сёння я бачыў, ці учора, але ён з нагоды вось гэтай артыкула ў палітыку ізноўку звярнуўся да гэтай тэмы, што варта, час сыходзіць, яшчэ можна паспець. Варта ці не варта? Будзе нейкая карысць ці не будзе? Пачуюць ці не пачуюць? І калі пачуюць, то што могуць зрабіць адміністрацыя ЗША з гэтай нагоды? Ну вот, калі ад Ціхановскага прагучыць, ну тое, што мы чуем у іншых інтэрв'ю іншым СМІ, таму ж самому там ці Люстэрку, ці Радыё Свабода, ці Дойче Веле, якое ён даваў, ці таму ж самому Мікіце Мелкажёрову. Вельмі цікавае пытанне. Я упэўнены, што вось гэтая медыйная праца офіса Святланы Ціхановскай, яна грунтуецца, базуецца на досведзе, у тым ліку Франака Вячоркі, які ўсё ж такі па свайму папярэдняму досведу медійшчык, добры медійшчык, і ён ведае, як працаваць з грамадскім меркаваннем, з грамадскай думкай. Я не ўпэўнены, што парады Вадзіма Прокоп'ева тут як гэта патрэбны офісу Ціхановскай. Калі бы гэта было магчыма, я ўпэўнены, што гэта бы ўжо зрабілі. Наколькі гэта будзе цікава амерыканскаму грамадству, сказаць складана. Ці ввогуле амерыканскі такі шырокая
шырокая публіка амерыканская, ці яны настолькі пагружаныя ў дэталі таго, што адбываецца ў Беларусі, ці зацікаўленыя вось гэтыя блогеры у тым, каб рабіць вось гэтыя інтэрв'ю. Я тут так вельмі асцярожна скептычны. Таксама я асцярожна скептычны наконт магчымасцяў Вадзіма Пракоп'ева распрацаваць вось выхад офіса Светланы Ціхановскай асабіста на такіх топавых амерыканскіх блогераў, якія могуць там нешта пачуць. Ну і на завяршэнне таксама тут пытанне, што ён менавіта скажа, якія заклікі, ці не будзе ў яго так кружыцца галава ад гэтай увагі, ці ён не пачне там рабіць нейкія такія занадта гучныя прапановы, то бок тут мусіць быць вельмі добра распрацаваны вось гэты месседж. Мы бачылі, колькі разваг і спрэчак выклікаў артыкул Святланы Ціхановскай у тым жа Палітыку амаль што месяц таму, калі мы з вами сустракаліся, вось колькі дыскусій, пэўныя словы, пэўныя словазлучэнні выклікалі у вельмі вялікай колькасці і беларускіх экспертаў, і той же беларускага грамадства. Давайте па-за межамі, ўжо можна сказаць, нашай асноўнай тэмы размовы. Просто засталося незададзенае пытанне, якое нам прыляцела праз данат, і я не паспеў яго задаць Фрыдману, таму хоць яно не да амерыканіста, але тым не менш будзе цікава ваше меркаванне. Браніслав пытаўся: у Смаленскай вобласці мясцовыя дэпутаты зноў збіраюць подпісы за рэферэндум прыяднання да Беларусі. Як вы лічыце, ці рэжым з гэтым неяк звязаны? Смоленск наш, там сказали у адміністрацыі Лукашенко. Не, ну калі Смоленск хоча далучыцца да Беларусі, гэта вельмі цікава. Я не ўпэўнены, што у рэжыму Лукашэнкі зараз ёсць час і амбіцыі вось такія геапалітычныя нешта хуценька адарваць ад Расіі. Я не кажу, што падобных амбіцый не можа быць у будучыні, але ж у спісе прыярытэтаў гэта ўсё ж такі такая дзіўная ініцыятыва, якая хутчэй за ўсё накіравана, каб нейкую увагу прыцягнуць, чым да нейкіх рэальных наступстваў. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, амерыканіст Антон Пяньковскі. Дзякуй вялікі, Антон, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.